Кожнаму беларусу добра вядомы горад Нясвіж і знакаміты палац Радзівілаў, які лічыцца аб'ектам не толькі нацыянальнай, але і сусветнай спадчыны паводле рашэння ЮНЕСКО. Вобраз палаца сёння пазнавальны для любога беларуса, бо мы бачым яго і на айчынных банкнотах, і на юбілейных манетах, на марках і паштоўках, у кінафільмах і сеціве. Урэшце кожны можа трапіць у Нясвіж ужывую. Але ж як выглядаў палац у даўнія часы? Напрыклад, калі ён яшчэ належаў Радзівілам, альбо ў часы прыходу савецкай улады 100 гадоў таму назад. Нам вельмі пашанцавала, бо да нашых дзён захаваліся унікальныя кадры кінахронікі, створанай у лютым 1919 года. Тут мы бачым Нясвіж пасля прыходу сюды чырвонай арміі. Справа ў тым, што падзеі ў той час мяняліся вельмі імкліва. Яшчэ ў пачатку 1917 года Нясвіж заставаўся ў прыфрантавой зоне пад кантролем расійскай імперыі, потым часовага ўраду буржуазнай Расіі. У кастрычніку таго ж 17 года фармальна Нясвіж трапіў пад савецкую ўладу, якая доўга не пратрымалася, бо ўжо ў лютым 1918 года Нясвіж занялі немцы. Праз год, як мы бачым на гэтым відэа, Нясвіж быў заняты чырвонай арміяй, але зноў у тым жа 1919 годзе спачатку ў сакавіку адбываецца нясвіжскае антыбальшавіцкае паўстанне, а ў ліпені Нясвіж займаюць палякі. Потым зноў тут на пару месяцаў бальшавікі, услед за імі зноў польская армія. На рэдкіх архіўных кадрах мы бачым, як чырвонаармейцы уладкоўваюцца і апісваюць маёмасць палаца. Напярэдадні тут адбыўся вялікі і вельмі непрыемны канфлікт. Як апісвае яго газета «Звязда» і іншыя крыніцы, у пачатку 1919 года пасля адыходу немцаў у горад прыйшлі чэкісты на чале з таварышам Салдатавым, а таксама атрад надзвычайнай камісіі 8-га ўчастка Смаленскай акругі. Яны адхілілі ад улады мясцовых камуністаў і пачалі сапраўднае рабаванне не толькі каштоўнасцей замка, але і ўсяго горада. Тым не менш, камуністам удалося сабраць рэвалюцыйны камітэт, які з дапамогай роты нясвіжскага палка раззброіў атрад Салдатава. У апублікаваным матэрыяле газеты «Звязда» гаварылася пра знікненне з нясвіжскага палаца габеленаў і іншых скарбаў. Адмыслова ў палац была накіраваная спецыяльная камісія. На пачатку лютага 1919 года галоўны інструктар беларускага музея пад гучнай фаміліяй Замкаў быў накіраваны ў Нясвіж для агляду палаца. Менавіта ён і засведчыў пашкоджанні твораў мастацтва, сарваныя шпалеры, паламаную мэблю, разрабаваныя прадметы. Але высветліць, куды ж падзелася каштоўная маёмасць, у яго не атрымалася. Вось гэты працэс мы і бачым на кадрах кінахронікі. Тут адбываецца спроба навесці парадак, правесці ўлік і ацаніць усе страты. Разам з тым мы бачым сам палац і яго наваколле. Дадзеная хроніка была створана ў рамках кіначасопіса «Кінатыдзень» цудоўным рэжысёрам і аператарам Дзіга Вертавым, які паходзіць, дарэчы, з Беластока Гродзенскай губерні. «Кінатыдзень» быў такой хронікай бягучых падзей. Па сутнасці, гэта найважнейшы дакумент сваёй эпохі. А сам Дзіга Вертаў лічыцца адным з заснавальнікаў савецкага кінематографа, аўтарам футурыстычнага маніфесту, вынаходнікам кінематаграфічнай лексікі і прыхільнікам новага мастацтва. І нам, безумоўна, вельмі пашанцавала, што цэлы шэраг сюжэтаў, створаных Дзіга Вертавым, звязаныя з Беларуссю.